Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, шановныя тэлегледачы. Як заўсёды, мы пачынаем з цытаты. І гэтая цытата маёй суразмоўцы сёння гучыць так. Я шчыра жадаю, каб беларускамоўная мастацкая літаратура і публіцыстыка набылі новых прыхільных чытачоў. Хочацца рабіць усё магчымае, каб людзі разумелі, што трэба чытаць сваё роднае беларускае. Гэта так напісала, гэта так гаворыць мая сённяшняя госця, галоўны рэдактар часопіса «Маладосць», пісьменніца і даследчыца Святлана Воцінава. Вітаю вас. Вітаю, Навум Яковлевич. Святлана Воцінава, галоўны рэдактар часопіса «Маладосць», пісьменніца і даследчыца. Нарадзілася ў Гродні, скончыла Мінскае медыцынскае вучылішча нумар 2, біялагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Журналістыкай займаецца 17 гадоў. Пачынала як фрылансер, праз некалькі гадоў была запрошана на пасаду намесніка галоўнага рэдактара часопіса «ЖЖ», женскі журнал. З 2012 года галоўны рэдактар часопіса «Маладосць». Святлана Воцінава – аўтар і ўкладальніца кнігі «Скрозь маладосць», прысвечанай легендарным імёнам часопіса. Даследуе жыццё і творчасць пісьменніцы Лізы Ажэшкі. Шмат гадоў запатрабаваная як медыцынскі журналіст. Мне прыемна з вамі сустракацца. Я памятаю яшчэ, калі вот у гэтым ЖЖ женскім часопісе вы бралі ў мяне інтэрв'ю, і гэта было для мяне вельмі цікавае знаёмства, таму што я вот проста з задавальненнем адказваў на вашы пытанні, і мы цяпер вот пачнём гаворку пра ўсё-такі ваш часопіс, якім вы кіруеце зараз, і ваша цытата, якая гучыць так: пажадана, каб кожны твор, які друкуецца на старонках нашага часопіса, быў нейкім феноменам мовы, стылю, сюжэта, формы падачы. Гэта павінна быць нейкае новае слово ў літаратуры, пошук, новыя ідэі. Апошнім часам у «Маладосці» з'явіўся новы слоган «Маладосць больш, чым часопіс». Што гэта азначае? Больш, чым часопіс, гэта не тое, каб праект, які быў заяўлены, прыдумана назва, і вось пачалася яго рэалізацыя. Гэта хутчэй канстатацыя факта. Мы проста заўважылі, што некаторы час мы ўжо з'яўляемся больш, чым часопісам. Гэта не проста трошкі больш, чым 100 старонак друкаваных пад каляровай вокладкай. Гэта не проста камплект прозы, паэзіі, крытыкі, публіцыстыкі і перакладаў, якія выходзяць кожны месяц. Гэта яшчэ і ўдзел у шматлікіх праектах, конкурсах. І пры тым гуртуюцца нашы чытачы і аўтары хутчэй не вакол вот гэтых папяровых староначак. І не тыраж тут галоўнае, а галоўнае менавіта вот тая актыўнасць, яна ў сацыяльных сетках вакол нашай старонкі, інтэрнэт-старонкі на сайце выдавецкага дома «Звязда», вакол самой уласнай рэдакцыі, рэдактараў. Увесь час нешта адбываецца, увесь час мы прыцягваем нейкае кола зацікаўленых асоб і арганізацый, даволі аўтарытэтных асоб і арганізацый, якія хочуць мець з намі справы. І у апошнюю падпісную кампанію вот напярэдадні 2020 года мы вырашылі ўжо абвясціць, сапраўды абвясціць гэты слоган «Маладосць больш, чым часопіс», магчымасці, створаныя для тых, каму ёсць што сказаць свету. І абвясцілі мы гэта такім флешмобам, можна так гэта назваць, такой акцыяй. Мы пайшлі па універсітэтах, па самых розных універсітэтах, гэта не толькі журфак і філфак, БДУ, з лекцыямі і анкетаваннем. Мы распрацавалі спецыяльную анкету з вельмі цікавымі, нестандартнымі пытаннямі. Дзякуючы гэтай анкеце мы даём магчымасць студэнтам, увогуле моладзі, больш даведацца пра нас, а яшчэ і пра, каб яны даведаліся і пра сябе, пра свае магчымасці, якія могуць якраз такі і ўсплыць у адказах на нашы пытанні анкеты.
І такім чынам мы знаходзім новых аўтараў, новых прыхільнікаў, новых чытачоў, новых нейкіх удзельнікаў будучых праектаў, можа быць, нават аўтараў новых ідэй. І каб гэта было не проста анкетаванне, мы прыходзім у аўдыторыі з цікавымі лекцыямі. Быў распрацаваны цэлы спіс з 10 лекцый, самых розных, яны датычацца і гісторыі часопіса «Маладосць», і гісторыі ўвогуле літаратуры, і літаратурнага аб'яднання «Маладняк», з якім мы амаль цёзкі, і ўвогуле шмат што нас яднае. Гэты слоган «Больш, чым часопіс» — гэта канстатацыя таго ўплыву і ўплыву нашага на іншыя структуры і жаданне іншых структур з намі супрацоўнічаць. Сама гэта акцыя ў межах праекта «Больш, чым часопіс» была названа «Маладосцем на ўвесь свет». То есть мы расказваем пра часопіс «Маладосць» усім, хто хоча пачуць пра часопіс «Маладосць», і даём магчымасць супрацоўнічаць, не проста супрацоўнічаць, а прапаноўваць свае ідэі. Ну, вось вы расказваеце, вельмі цікава гэта слухаць, і наколькі гэта не падобна на той часопіс «Маладосць», які быў, скажам, там 20-30 гадоў таму назад. І вось традыцыйны часопіс, хорошы часопіс, хорошая літаратура ў ім друкавалася, і многія пісьменнікі, наколькі я ведаю, не вельмі прыхільна сустрэлі гэтыя перамены, тое, што новае прыйшло ў часопіс «Маладосць». Як спалучыць гэта энергію і задор маладых і вопыт, майстэрства, умення сталых пісьменнікаў? Ведаеце, да, гэта ўсё так вельмі не падобна на тое, якім быў часопіс гадоў 20, 40 і 60 таму, але мы вельмі паважаем тое, якім быў той часопіс, кожнае сваё дзесяцігоддзе, і мы, дарэчы, вельмі часта, увесь час, літаральна ўвесь час звяртаемся да ўласнай гісторыі. Нават пачатак гэтага года паказаў тое, што можа сённяшняя рэдакцыя часопіса «Маладосць» у справах святкавання, напрыклад, юбілеяў пісьменнікаў, якія працавалі ў «Маладосці». З намі адзначалася стагоддзе Міколы Аўрамчыка, з намі адзначалася 80-годдзе Леаніда Дайнекі, з намі будзе адзначацца і юбілей Караткевіча, і іншыя юбілеі, якія прыпадаюць на гэты год. Таму што не проста таму, што гэтыя людзі працавалі ў нашым часопісе або друкаваліся ў ім сваімі лепшымі творамі. Гэта яшчэ і ў тым, што мы маем такую, можна вобразна сказаць, генетычную памяць, і матэрыяльную памяць таксама мы маем, таму што у нас ёсць дакументы, пачынаючы ад 1 сакавіка 53-го года. Гэта, магчыма, копіі дакументаў, якія былі захаваны про гісторыю «Маладосць». Так, па гісторыі часопіса «Маладосць» гэта загады ў дачыненні да самых розных асобаў, пра назначэнне іх на пасады. Нядаўна, шукаючы нейкія дакументы для мерапрыемства, прысвечанага 80-годдзю Леаніда Дайнекі, я знайшла заяву Яўгеніі Янішчыц на уладкаванне ў часопісе на пасаду рэдактара аддзела паэзіі. Уяўляеце, якім скарбам мы валодаем. І так спалучаць тое, што ў нас ёсць гістарычнага, з тымі магчымасцямі, якія прадстаўляюць сучасныя тэхналогіі, гэта ж цудоўна. І я думаю, што тыя, хто на пачатку, можа быць, не прымалі гэтыя перамены, магчыма, гэтыя ж самыя людзі былі б пазней першымі, хто сказаў бы нам: вы ж моладзевы часопіс, чаму вы не карыстаецеся новымі магчымасцямі? Тое, што было, можа быць, не прынята, магло б сустрэць і папрок з іншага боку. Часопіс, па вашых словах, імкнецца адкрываць новыя імёны не толькі беларусаў, але і для беларусаў. Якія агульныя тэндэнцыі можна вылучыць замежнай беларускай моладзі, з кім вы знаёміце? Часопіс «Маладосць» быў першым, хто пазнаёміў, напрыклад, з вершамі Анхелы Эспінос-Руіс, нашага беларускага чытача. Яна была першая, першай, да каго звярнулася яна, дакладней, там мы знайшлі яе і прапанавалі надрукавацца са сваімі вершамі. Это нашы старонкі. Яна вядзе ў вас пастаянную рубрыку цяпер? Так. І першая рубрыка называлася «Прысутны позірк».
вельмі сімвалічная назва «Чалавек з-за мяжы». Яна і у Варшаве тады вучылася, і потым ужо на завяршэнні гэтай рубрыкі ўжо ў Іспаніі жыла. Яна як бы на адлегласці глядзела на нашу літаратуру, на тое, што адбывалася раней у нашай літаратуры, тое, што адбываецца цяпер у нашай літаратуры. Мы ведаем, што яе дысертацыя прысвечана творчасці Міхася Стральцова, і гэта таксама маладосцевец. І вот тут ёй таксама было, напэўна, і цікава, і карысна, і атмасферна з намі супрацоўнічаць. Як любая аўтарская калонка, гэтая аўтарская калонка таксама сябе вычарпала, але зусім ненадоўга. Надышоў такі тайм-аут на некалькі нумароў, некалькі месяцаў, і вось ужо з першага нумара 2020 года Анхела Эспіноса Руіс выступае у нас, па-першае, з рубрыкай у бібліятэцы з Анхелай, праз якую яна знаёміць беларускіх чытачоў з той літаратуры, якая ёй цікавая, якая ёсць у яе бібліятэцы дамашняй, і падборка вершаў ужо выйшла яе новая, напісаная на беларускай мове. І з'явілася ў нас яшчэ адна рубрыка ў блоку крытыкі, дзе Анхела Эспіноса Руіс дае такія крытычныя, літаратурна-крытычныя артыкулы на сучасную маладую беларускую паэзію пад псеўданімам «Паўночны папоўнік». Скажите, калі ласка, можна многае гаварыць пра тыя вашы даследчыцкія працы, но я ведаю, што вось ваша землячка Ажешка, вот для вас фігура такая важкая, што вы ажно, по-моему, 12 лекцый прачыталі пра яе у музеі літаратурным. Тыя лекцыі, значыць, былі прысвечаны жыццю, а на гэты год таксама музеем гісторыі беларускай літаратуры запланавана таксама некалькі лекцый, але ўжо датычных творчасці або нейкіх канкрэтных прыватных акалічнасцей. Першай такой лекцыяй стане лекцыя пра Элізу Ажешка і Францішка Багушевіча. Калегі яны ці сябры? Гэта пытанне, з якім трэба разабрацца, і я прапаную тым, хто прыйдзе на лекцыю, разабрацца ў гэтай сітуацыі, і гэтая лекцыя будзе прымеркавана да 180-годдзя Францішка Багушевіча. Наступныя, прынамсі 3, хаця гэта можна разгаліноўваць, лекцыі прысвечаны 110-годдзю з выхаду кнігі апошняй, ужо нават пасмяротнай кнігі Элізы Ажешкі «Глорія Віктіс». Гэта 5 навел, якія прысвячаліся паўстанню 1863 года, у якім, як вядома, Эліза Ажешка брала удзел. Наша традыцыйная пытанка. Я хацеў бы, каб вы таксама прынялі ў ёй удзел. Прадоўжыце, калі ласка, такую фразу «Беларусь гэта». Гэта вот дзедка едзе на кірмаш, коцік дабраўся да гарлачыка з малаком і злізвае вяршкі. Гэта бабка недзе там каля печы дастае чыгункі. Гэта вот такая некая такая картинка. Калейдаскоп такі. Да, калейдаскоп такіх вот дзіцячых, хутчэй дзіцячых казачных карцінак. Назавіце, калі ласка, 3 месцы, дзе б варта пабываць кожнаму беларусу. Абавязкова ў Полацку, абавязкова ў Гродні і абавязкова дзе-небудзь у такім месцы, дзе цяпер вядуцца раскопкі. Тут я вот скажу, што часопіс «Маладосць» кожны год наведвае лаўрышаўскую археалагічную экспедыцыю на тэрыторыі Навагрудскага раёна. Гэта раскопкі старадаўняга манастыра. Што вы зараз чытаеце і каго з сучасных беларускіх аўтараў параілі пачытаць? Цяпер я чытаю, перачытваю раман Элізы Ажешкі «Меер Эзафовіч». Я чытала яго па-польску, потым чытала па-руску ў перакладзе Інны Гермагенаўны Смідовіч, а цяпер я чытаю яго зноў жа ў перакладзе на рускую мову, але ў адаптацыі, у сучаснай адаптацыі. Цяпер выдавецтва «Художественная літаратура» маскоўская рыхтуе гэтую кнігу ў серыі «Забытая кніга». І апошняе пытанне, што для вас беларуская мова?
Вот я могла б сказаць, што беларуская мова для мяне гэта тое, што трэба абараняць, але вот на сёння я б сказала, што калі мы менш будзем гаварыць пра тое, як кепска, што на беларускай мове не ўсе размаўляюць, а вот проста кожны будзе, хто размаўляе, той размаўляе, астатнія ўключацца, проста ўключацца. Чым менш мы будзем гаварыць пра тое, што яна мова, якая знаходзіцца ў сітуацыі пакрыўджанасці, тым будзе для яе лепш. Дзякуй вам. Што ж, будзем заражацца вашым аптымізмам. А нашым тэлегледачам я нагадаю, што сёння ў гасцях у нас была Святлана Воцінава, галоўны рэдактар часопіса «Маладосць», пісьменніца, журналіст.